Паважаныя парафіяне, браты і сёстры ў Хрысце, слухачы нядзельнай пропаведзі. Сёння мы бачым, як злы дух зарэагаваў на прысутнасць Езуса ў сінагогі. Езус прыйшоў у сінагогу, каб вучыць. Это быў шабат. Паводле звычаю і закону жыдоўскага ў шабат нельга нічога рабіць, лішніх крокаў нельга зрабіць. Там былі вызначаныя крокі нават. А Езус, мы ведаем, што прыйшоў у свет, каб паказаць нам любоў Бога. І паглядзіце, якая рэакцыя д'ябла на Езуса. Што табе да нас? Езус Назаранін, ты прыйшоў загубіць нас. Я ведаю цябе, хто ты, ты святы Божы. Чаму злы дух адрэагаваў на прысутнасць Езуса? Езус ёсць любоў. Езус ёсць святло. Езус ёсць праўда. Злы дух не мог вытрымаць прысутнасці Езуса, і ён адрэагаваў. І Езус прыйшоў, мае харошыя, ў свет, каб нас прымірыць з Отцом. Езус прыйшоў змяніць чалавечае сэрца. Езус кажа ў Евангеліі: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, цяжараныя, я суцешу вас. Вазьміце маё ярмо на сябе. Я суцешу вас». Езус прыйшоў змяніць чалавечае сэрца. Што стала з сэрцам людскім? Чаму яно закрылася на Бога? Страх. Страх перад адказнасцю. Страх перад тым, што чалавек, саграшыўшы, паддаецца цярпенню, смерці. Гэта угрызенне сумлення. Вось, это замыкае сэрца чалавеча на Бога, аддаляе Бога. Памятаеце, што Адам схаваўся ад Господа, калі саграшыў? Бог яго шукае, а ён схаваўся. Замкнуў сэрца. Вы ведаеце, глядзіце, калі чалавек хварэе на дэпрэсію, і боль душы чалавечай настолькі моцная, што ён скручваецца ў клубок. Ён скручваецца як ёжык у клубок, і боль настолькі вялікая, і вось гэта такое скручванне ў клубок паказвае, што чалавек сваё сэрца замкнуўшы. І пакуль чалавек не адкрыецца, пакуль чалавек сэрца сваё не даверыць любячаму, ён знаходзіцца ў небяспецы, аж да самагубства. Д'ябал робіць усё, каб замкнуць нашыя сэрцы на Господа. І ён робіць гэта вельмі хітра. Паспрабую вам на некалькіх прыкладах паказаць, якая тактыка злога духа. Але сёння мы маліліся ў рэспансарыйным псальме, у рэфрэне, вось гэтымі словамі, заклікам: «Не рабіце жорсткімі сэрцы вашыя». Праца над сэрцам – это тое, што самае важнае ў чалавеку. Таму што ў сэрцы ўнутры, Езус об этом кажа ў Евангелии, я неаднакратна это паўтараю, з сэрца людскога паходзіць і злыя думкі, помыслы, і чыны, і добрыя. Што ў тваім сэрцы, якім стане тваё сэрца, так твая воля направленая на дзейнасць. Калі сэрца здаровае, калі оно адэкватнае, яно любоўю напоўненае, то воля імкнецца да добра. Калі сэрца скамянелае, зімнае, скалечанае, зраненае, то нам здаецца у суб'ектыўным разуменні, што нібыта мы шукаем добра, але на самой справе мы вельмі часта памыляемся і мы шукаем зла.
І вось гэта тактыка злога духа. Замкнуць сэрца чалавека, знішчыць сэрца, зраніць яго, пакрыўдзіць. І потом казаць: а бачыш, а дзе любоў? А дзе пяшчота Бога? А дзе ён пра цябе клапоціцца? А дзе тваё збаўленне? Да? І такая тактыка. І потым вось гэта праца угрызення сумлення. І д'ябал тады асуджае чалавека ўнутры, і чалавек сябе дабівае маральна. Мои дорогие, праца над сэрцам. Езус прыходзіць, прыносіць любоў, прыносіць аздараўленне, а злы дух кажа: ты прыйшоў загубіць нас, ты раскрыў нашыя тайны. Мы тут контролировали этих никчемных людей, мы имели уладу над ими, а ты пришел разрушить наши планы. Да, Иисус пришел разрушить справы дьявола. Так сказано у послании Иоанна Апостола. Иисус пришел разрушить планы дьявола. Как это происходит, что жорсткасць сэрца распачынаецца ў чалавеку нават можа з дзяцінства? Калі вы уважліва слухаеце мае пропаведзі, то я неаднакратна заклікаю да таго, каб мы жылі ў любові, каб мы жылі ў прабачэнні, каб мы не збіралі крыўдаў. Вось гэта матэрыя для злога духа. Падаю вам маленькі прыклад. Вось маленькае дзіця. Да? Калі мы, бацькі, не выхоўваем дзіця ў любові, не пытаемся яго зразумець, ужо будучы ў яго маленькім свеце, і калі дзіцё малое не прабывае ў атмасферы любові, а вельмі часта яно паддаецца агрэсіі, злосці, нянавісці, некім карам няспынным, да? То маленькае дзіця замыкае сэрца все больш. Звычайны прыклад, калі вы, бацькі, нават па-праведнаму пакаралі дзіця, ён нешта недрэннае зрабіў, да яго не дашло, але вы калі яго пакаралі, пакрыўдзілі, хай перагараць эмоцыі, хай нешта там пройдзець, але вельмі важна паразмаўляць з дзіцём, каб у яго сэрцы не запала крыўда. Бо гэта першыя крокі жорсткасці сэрца. Калі дзіця затайвае ў сваім сэрцы крыўды на бацькоў, да, і яны накапліваюцца гадамі, происходзіць закамянелае сэрца ў матэрыі да бацькоў. І для многіх падлеткаў, мае дарагія, гэта першыя крокі адыходу з дома. Это першыя крокі шукаць нечага, некай атракцыі, некай любові ў свеце. Таму мы не разумеем маладое пакаленне і здзіўляемся, якія ў нас дзеці, таму што мы не создаем атмасферы любові. Мы не выхоўваем сэрцы нашых дзетак. Мы не дапамагаем ім у тым, каб іхнае сэрца было цёплым, добрым. Справа не ў тым, каб мы выхоўвалі сваіх дзяцей хлюпікамі, не. Такімі, знаеце, сю-сю-сю-сю, ля-ля-ля, такі там, не. Рэалістычна трэба выхоўваць, але трэба вучыць іх Евангелле. Калі Гасподзь нас вучыць прабачэнне, гэта значыць, трэба і вучыць дзяцей прабачэнню. Узнікаюць канфлікты рознага роду, гэта нармальна, але трэба іх вырашаць адразу. Іх нельга скідваць недзе там у сундук, і ён хай там ляжыць. Не, гэта накапліваецца гадамі, дзесяткамі гадоў. Недавно до мяне прыязджала одна сям'я, і бацькі кажуць: ойча, мы не ведаем, што зрабіць з нашым сынам. Яму 13 гадоў, ён неўпраўляемы. Можа, у ім злы дух? Я кажу: пачакайце, давайте будзем разбірацца, не адразу да экзарцыста. Не будзем разбірацца, мы толькі пачалі разбірацца. Але сапраўды ў хлопчыку, ён цудоўны хлопец, я з ім хачу пасябраваць, каб да сэрца, да яго дайсці. Бо ён закрыты, ён як ёжык. Ён агрэсіўны на ўсіх. І калі я паразмаўляў з ім трошкі, толькі ўжо разумею, што хлопец добры, але нешта ў ім унутры
правоцируя великую агрессию. А гэта не толькі гэты падлетак. Калі нават займаюся справай апантанасці маладых людзей, ёсць і такія, да? То пачатак, корень праблемы – это семья. Там пачынаецца закамянеласць сэрца, там пачынаецца вось это замыканне сэрца на бацькоў, на касцёл, на школу, ввогуле на грамадства. Бунт. Бунт. У падлетка ўзнікае бунт. Вы думаеце, чаму яны фарбуюць воласы на розныя колеры? Чаму яны б'юць сабе татушкі на целе? Это бунт. Это бунт супраць любові, которой яны не ведаюць, што такое на самой справе любоў. Это бунт супраць несправедливости, которую яны не бачаць. Да? Это постоянный бунт. І гэта правакацыі злога духа. І потым маладыя людзі пачынаюць шукаць атракцыі ў алкаголі, ў наркотыках. Да? Шукаюць вось это духоўнага нібыта задавальнення, але пападаюць у ловушкі злога духа. Жорсткасць сэрца нараджае ў іх гэты бунт. Таму, мае дарагія, нічога кепскага няма у тым, калі чалавек плача, калі ён выражае свае эмоцыі, калі ён натуральна сябе паводзіць. Ведаеце, я сам по сабе, кажу вам шчыра, і нават в інтэрнэце это пачуюць, да? Я сам по сабе, мне 43 гады, я стаў такі сентиментальны, не таму, што я сталярэй, але таму, што з Господам перажываю многія рэчы і перажываю за людзей, і я часта узрушваюся, і мне цякуць слёзы. За другога нават чалавека, калі я бачу, што ён церпіць, калі ён страдае, я дзіўляюся, чаму это дар слёз кажа пра тое, што сэрца маё напоўнена Божай міласцю, я састрадаю за гэтым чалавекам. Я погляжу часамі такі, знаете, такі душевный фильм и сам не заўважаю, что у меня уже щеки мокрые. Не? Я думаю, ну, Ксёндз Николай, ну что это такое? Да? А на самой справе это то, что мое сердце работает. И слава тебе, Господь, за это. Поэтому выражайте гэтыя пачуцці, размаўляйте паміж сабою, не давайте месца злому духу. Конфликты павінны вырашацца адразу. Адразу, у меру магчымасці. Не ў той момент, конечно, калі ты скрыгочыш зубамі і ўжо патэльня пашла ў рукі. Не? Тут не вырашыцца, тут трэба астыць. Але канфлікты трэба вырашаць. Жорсткасць сэрца, крыўды, непрабачэнне, злосці, гневы. Не, мае хорошыя, не дапускайце гэта ў сэрцы сваім. І адна з самых галоўных місій экзарцыста, тое, што я пачынаю разумець, я толькі першыя крокі раблю ў маім служэнні, гэта дапамагчы чалавеку адкрыць сэрца. Калі мне ўдаецца адкрыць чалавечае сэрца на дыялог, на любоў, все, сатана прайграў. Раней ці пазней ён прайграў. І скажу вам одну рэч містычную. Калі я звяртаюся да чалавека, которому пытаюся дапамагчы, так па-отцовскі кажу, сынок альбо дочка, я атрымоўваю смс ад злога духа. Я ненавижу, як ты называешь их дочери. Не здзіўляйцеся, такія рэчы у экзарцыста случаюцца. Сатана ненавидзіць, калі мы выражаем пачуцце любові адзін аднаму. Ён прайграе, калі ў нашых сэрцах ёсць любоў. Ён не мае ўладу над сэрцам, у которым ёсць любоў. Таму, мае дарагія, ніколі не рабіце жорсткімі ні свайго сэрца і не крыўдзіце ад іншага чалавека, каб ён замыкаўся на цябе. Калі вы заўважаеце, што ёсць канфлікт, іх трэба вырашаць. Здымайце кароны свае, да? Гардыню сваю, свае амбіцыі, там, хто ты, важны, не важны, а он прав ці не прав, прымірайцеся. Разрушайце планы злога духа. Не давайте ему месца ў ваших сэрцах.
Это вельмі важна. Няхай Слова Божае і ласка Духа Святого нам дапамагае адкрываць нашае сэрцы на Господа. И не бойтесь вот этой сентиментальности сердца, простоты сердца, в котором действует Святый Дух. Аминь.